День добрий, панове! Ну, ось гляньте, зима у гэтым годзе ўдалася на славу, правда? Суд, а не зима. І, як казаў паэт, не сядзіцца ў хаце. І таму я адправіўся, панове, у падарожжа. І вось уявіце сабе, што не на лыжах і не на санках дабраўся да старажытнага колішняга горада Лагойска, што знаходзіцца ў Мінскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Босонож крочить шчасце між намі, па шляхах невядомых ды вечных. Я стаю у баку і чакаю, бо баюся выглядаць недарэчна. Босонож крочить шчасце між намі, ды чапляе плячыма сустрэчных. Хто жаданне сваё загадае, яно збудзецца ў момант бяспечна. А я гляджу туды, дзе ты. А я гляджу туды, дзе ты. Город Лагойск, вось гэты, панове, называют на Беларуси такой беларускай Швейцарыяй. А ўсё таму, што вось Лагойск, он размясціўся якраз на гарах, на горачках і ў лагчынках. І вось гэтыя, панове, лагчынкі, яны і далі назову гораду. Менавіта вось ад слова лог, кажуць, і пайшла назова Лагойск. Хаця вось гэтыя філолагі, яны вось не згаджаюцца з гэтымі словамі. І ўсё, що ім трэба спрэчыць, що вось не так ім трэба сказаць. Яны кажуць, што назову горад атрымаў зусім не ад лагчын. Яны кажуць, што Лагойск бярэ сваю назову ад словы лагоза. І што спачатку Лагойск быў аж у 9 кіламетраў адсюль. На гэтай рэчцы Лагоза, як называюць яшчэ Лагожа. І вось гэтая рэчка, кажуць, і дала назову гораду. І горад зваўся калісьці Лагожаск. Дык вось, панове, гэты старажытны горад Лагожаск мясцовыя жыхары па нейкіх, нікому незразумелых прычынах, ніхто не ведае, ні гісторыкі, ні філолагі, узялі гэты Лагожск, які быў на рэчцы Лагоза, і перанеслі за 9 кіламетраў вось сюды, на гэтае месца, на другую рэчку, на рэчку Гайна. Вось якраз тут, на гэтым месцы, яны колісь і пасяліліся. А чаму яны пераехалі сюды? Бог яго знае. Можа, краты. Знаеце, краты землю пачнуць рыць на гародзе, спасу нямае. Як дзецца, толькі ўцячэ адтуль. Ці можа мышы? Знаеце, як мышэй шмат, дык збожжа з'ядалі гэтыя мышы. Катоў нават не хапала на гэтых мышэй. І пастак не было ўжо дзе ставіць. Дык можа, людзі пераехалі. Бог яго ведае. І вось пасяліліся яны на гэтай гары вось ля рэчкі Гайна. І гару гэтую сваю абнеслі земляным валам вышынёю ў 11 метраў. А выкапалі вакол гары тут роў, панове, земляных шырынёй аж у 32 метры, а глыбінёй у 22 метры. Гэта, 10павярховы дом мог бы так стаць туды. Уяўляеце? І карацей патрапіць сюды немагчыма было аніяк. Хіба толькі праз перакідны мост на ланцугах. А мост гэты быў якраз вось тут, на гэтым самым месцы.
Я хочу, паважанае панство, сказаць, што вось горад Лагойск, ён уваходзіць у дзясятку самых старажытных гарадоў Беларусі. О як! І, значыцца, упершыню ў летапіс ён патрапіў аж пад 1078 годам. І ўсё дзякуючы кіеўскаму князю Уладзіміру Манамаху. Уладзімір Манамах, ён такі нататнічак, дзе запісваў усякія свае справы. Ён называецца зараз гэты павучанні. Дык вось у гэтыя свае павучанні ён запісваў розныя свае справы. І ў павучаннях апісаў адзін свой паход да нашага полацкага князя Усяслава Чарадзея пад 1078 годам. Вось гэты год і лічыцца першым успамінам аб Лагойску. Дык вось падчас гэтага паходу Уладзімір Манамах змог захапіць Лагойск. Як яны ўзялі гэтую гару, як яны змаглі захапіць гэты замак, Бог яго ведае. Можа, я думаю, знаеце што? Мусіць, колись былі нейкія такія летаючыя апараты, яны ўзляцелі вось над Лагойскам і спусцілі дэсант. Хто яго знае, як яно было? Лагойск, паважанае панство, ён уваходзіў у склад полацкага княства. Значыцца, належаў полацкім князям. Ён якраз вось ляжаў на шляху ад Полацка да старажытнага горада Менска. І вось калі Уладзімір Манамах памёр у 1125 годзе, то нашы полацкія князі вырашылі адпомсціць вось кіеўскам за гэтыя нападкі на нашу полацкую зямлю. І, сабраўшы войска сваё, пачалі нападаць на кіяўлян. І, кажа, так перцу ім добрага ўсыпалі. Але кіеўскія князі таксама хлопцы былі зубастыя, грызаліся. І вось сын, значыцца, кіеўскага князя Уладзіміра Манамаха, Мсціслаў Уладзімірович, у 1127 годзе сабраў войска і вырашыў напасці на наша полацкае княства адразу з 4 бакоў. На 4 нашыя старажытныя гарады. Гэта Назаслаўль, Друцк, Барысаў і Лагойск. А на Лагойск Мсціслаў паслаў свайго сына, унука Уладзіміра Манамаха, гэта Ізяслава. А Ізяслаў на той час уладарыў у Курску. І гэта ж з Курску, уявіце сабе, прыцёгся аж сюды, пад Лагойск. Дык вось, панове, справа ўся ў тым, што, значыцца, гэты Ізяслаў, значыцца, кіеўскі князь, стаў вось тут вакол Лагойска. А ў Лагойску на той час уладарыў полацкі князь Брачыслаў. А сястра Ізяслава была замужам за гэтым Брачыславам. Дык, можа, нешта па-родственнаму тут вырашылі. Хто яго ведае? Маўчаць аб гэтым гісторыкі і летапісцы таксама. Невядома, як гэта ўсё было, вядома толькі тое, што вось Ізяслаў Брачыслава, полацкага князя, ўзяў у палон. Хто яго знае, можа, вось сястра нешта там аканажалілася і сказала, што, можа, ганяў дзе па хаце, ці што. Карацей, Брачыслаў патрапіў у палон да Ізяслава, а ўладарыць Лагойскам стаў ужо кіеўскі князь Ізяслаў. Але вось гэтаму Ізяславу Мсціславічу, панове, Лагойск належаў не вельмі доўга. А калі ягоны бацька Мсціслаў Уладзімірович памёр, то вось кіеўскія князі сабраліся за сталом, радняўся, паселі, і вось на гэтым сходзе родзічаў вырашылі ўсё ж такі Лагойск вярнуць назад. Дынастыі полацкіх князёў. Спужаліся, мусіць. І вось Лагойск зноў стаў у складзе полацкага княства. А ў 1180 годзе, панове, дык Лагойскі наогул стаў цэнтрам Лагойскага самастойнага княства. Гістарычная даведка. Лагойскае княства. Удзельнае княства полацкай зямлі ў 12-15 стагоддзі з цэнтрам у Лагойску. Першым яго ўладальнікам у 1127 годзе быў Брачыслаў, сын полацкага князя Давыда Усяславіча. Непасрэдна лагорскімі князямі іпатьеўскі летапіс называе Усяслава Мікуліча і Васільку Валадаравіча. Не пазней, як у першай палове 14 стагоддзя Лагойскае княства ўваходзіць у склад Вялікага княства Літоўскага. У другой палове 14 стагоддзя належала Войшвілу, сыну Кейстута. У 1387 годзе Ягайла Лагойскае княства аддае свайму брату Скіргайлу, які фактычна быў яго намеснікам у Вялікім княстве Літоўскім. Калі вось, панове, Лагойск быў цэнтрам Лагойскага княства самастойнага, то падзей тут, панове, адбывалася столькі, што ой-ой-ой, тут без не разабрацца.
Ну, аднаго чага варта, вось калі тут Ягайла, Лагойск перадаў вось Свідригайлу, брату свайму, ну, што той дапамагаў яму ў вайне супраць іх яшчэ аднаго брата Андрэя Полацкага. Тут тады была і блога Полацка, тут і уцёкі Андрэя ў Пскоў, і вяртанне ў Полацк, і сяброўства з магістрам інфлянскага ордэна. Але вось Свідригайлу, панове, доўга ўладарыць тут не прыйшлося. Ён быў атручаны ў Кіеве, і там быў у Кіева-Печерскіх лаўрах і пахаваны. І вось тут тады з'явіліся ў Лагойску новыя такія гістарычныя асобы. Гэта князі чартарыйскія. Першым з князёў чартарыйскіх тут пачаў уладарыць такі Васіль Чартарыйскі. Гэта яму вось вялікі князь Ягайла ў 1393 годзе падараваў, значыцца, Лагойск. Але вось чартарыйскія неяк пазней выпусцілі вось са сваіх рук Лагойск і атрымалі назад яго толькі ўжо ў 1461 годзе. А вярнуў Лагойскім ужо сын Ягайлы Казімір Ягайлавіч. І атрымаў Лагойск тады ўжо сын Васіля Чартарыйска Александр Чартарыйскі. Пасля вось Александра Чартарыйска, паважанае панства, тут у Лагойску уладарыў ужо ягоны сын Сямён Чартарыйскі. Это быў шчаслівы бацька. У яго было шмат сыноў і дзве дачушкі, Соф'я і Александра. Ну і ўжо Сямён, значыцца, думаў, што калі памрэ, то Лагойск будзе належаць аднаму з ягоных сыноў, мусіць, старэйшаму хацеў перадаць. Але часы тады, панове, былі, ох, цяжкія. На нашу зямлю пачалі рабіць набегі крымскія татары. І вось падчас гэтых баёў тут гарэў Лагойск неаднойчы, і падчас гэтых баёў і былі забітыя усе сыны Сямёна Чартарыйскага. І засталіся яго толькі дзве дачкі. І вось ён пачаў вырашаць, каму ж дачок аддаць Лагойск. Значыцца, а пасля ўзяў і падзяліў Лагойск папалам. Значыцца, да рэчкі Гайна гэтую частку аддаў дачцэ Соф'і, а за рэчкай Гайна, значыцца, гэтую частку аддаў ужо дачцэ Александры. І вось на гэтых дзяўчатах чартарыйскіх і згасла лагойская галіна гэтых князёў. Ну і вось Александра Семёновна Чартарыйская першы раз аўдавела і выйшла замуж у другі раз. І другі раз выйшла замуж за Васіля Тышкевіча. І вось Васіль Тышкевіч, кажуць, калі прыехаў у Лагойск сюды, то ён настолькі ўпадабаў гэты горад. Тут у рэчцы Гайня рыбу лавіў, тут, значыцца, вось кругом сабакі гаўкаюць, гусі гергечуць, куркі сакочуць. Ну, упадабаў ён гэты горад. Упадабаў гэты горад і вырашыў папрасіць у Соф'і, значыцца, ўжо чартарыйскай, ну, у сястры жончынай, каб тая і сваю палову яму прадала. Ну, але тая ніяк не згаджалася, не хацела двойчы адмаўляцца ніяк ад бацькаўшчыны, а пазней ўсё ж такі прадала. Але праз 7 гадоў Тышкевіч яе угаворваў, і ўсё-такі ў 1531 годзе Соф'я прадае, значыцца, сваю частку лагойскай сястры, ну, Тышкевічам, і вось таго часу Тышкевіча больш ніколі Лагойск з рук не выпускалі. Лагойск стаў галоўнай рэзідэнцыяй Тышкевічаў на Беларусі.
Калісьці ў Лагойску, панове, было аж 2 манастыры. Тут былі і уніяцкія храмы, і праваслаўныя храмы. Але да нашых дзён, паважанае панство, дайшла вось толькі гэтая мураваная царква, пабудаваная яшчэ Піем Тышкевічам напрыканцы 19 стагоддзя. І асвечана гэта царква ў гонар свяціцеля Мікалая. Вось гэта царква святога Мікалая была пабудаваная ў 1866 годзе. І з таго часу і па сённяшні дзень яна зачынялася толькі адзін раз, калі да ўлады прыйшлі бальшавікі. Але вось падчас Другой сусветнай вайны немцы дазволілі тут весці набажэнствы. І вось з таго часу і па сённяшні дзень набажэнствы тут не спыняюцца. А вось напрыканцы мінулага стагоддзя царква была распісана. І вось гэта царква ў Лагойску лічыцца адзінай царквой на Беларусі, яка мае роспіс вось з кнігі Іоанна Багаслова «Апокаліпсіс». Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешную. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешную. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешную. Господи Иисусе Христе,
вось з падножжа царквы, панове, вытякае крыніца. І вось гэтая крыніца, панове, гэта цудадзейная крыніца. Яна была асвечана ў 2005 годзе філарэтам. Вада з гэтай крыніцы вельмі такая, кажуць, лечэбная і вылечвае ад розных хвароб. Тэмпература гэтай вады заўсёды аднолькава і ў жару, і ў холад, плюс 7 градусаў. І людзі за гэтай вадою, вось, якую называюць жывая вада, прыязджаюць сюды ў Лагойск з усёй Беларусі. Пап'ю і я тут вадзіцы, панове. Шмат чаго цікавага, панове, ёсць у гэтым старажытным колішнім гораду Лагойску. Так што за адну праграму ўсё і не распавядзеш. Сустрэнемся яшчэ раз на наступным тыдні. Так што з Лагойскам мы не развітваемся. Ну, а вам усяго самага найлепшага і да сустрэчы на гэтым жа месцы праз тыдзень. Дзень добры, панове! Для тых, хто не глядзеў мінулую праграму, я, панове, нагадаю, што знаходзімся мы ўсё яшчэ ў старажытным горадзе Лагойску. А стаю я зараз, панове, на вельмі колішнім месцы, на гары, якая ў народзе завецца Паненскай гарою. Пра гэтую гару, панове, столькі легенд ходзіць, столькі паданняў. Яе нават апісаў у адным са сваіх твораў наш класік Дунін Марцінкевіч. І вось адна з версій, чаму гэта гара завецца Паненскай, гэта тое, што калісьці тут жыў князь, які аднойчы пайшоў на паляванне, і тут вот стаміўся, недзе на гары прысеў, ды і заснуў пад дубком. І прыснілася яму тут Паненка, прыгожая! І ён пазней хадзіў сюды на гэтую гару заўсёды і думаў пра яе. Аднойчы прыйшоў, і тут яе сустрэў. Яны пакахалі адзін аднаго, пажаніліся і жылі ўсё жыццё вельмі-вельмі шчасліва. Тут і па сёння шысцежка сюды не зарастае. Прыходзяць хлапцы сустрэць сваю паненку. Але вось зараз зіма, панове, і думаю, што зараз хлопцы паненак сваіх шукаюць па клубах, на дыскатэках. Ну, а пасля ўжо разам прыходзяць на гэтую гару, каб палюбавацца адсюль вось мясцовымі краявідамі.
Вось памятаеце, панове, я вам рассказывал, что ў 16 стагоддзі Лагойск цалкам стаў уласнасцю Васіля Тышкевіча. Ну, як его звали яшчэ такі Васіль Тышка. Ну, дык вось гэты Васіль Тышкевіч, панове, атрымаўшы Лагойск, ён тут узяўся за гаспадарку добра. Ён аднавіў замак Лагойскі, разбураны крымскімі татарамі. А яшчэ вось гэты Васіль Тышкевіч, панове, ён вельмі добра рухаўся па кар'ернай лесвіцы. Ён у 1569 годзе стаў смаленскім ваяводай і ў тым жа годзе за верную добрую службу айчыне ад самого караля Жыгімонта Аўгуста атрымлівае тытул графа, граф Тышкевіч. А такі тытул, паважаныя, у нас тады мелі лічаныя асобы, гэта была рэдкасць колісь тут. І вось таго часу Лагойск ужо становіцца графствам. Вось калі граф Васіль Тышкевіч адчуў, што вось па грэшнай гэтай зямельцы мала засталося хадзіць, калі ён састараўся, то ён склаў тэстамент. І вось у тэстаменце Лагойск, значыцца, ён завяшчаў свайму старэйшаму сыну Юрыю. Ну і ў тэстаменце Васіль пазначыў, што Лагойск да дзеўкі не мае права пераходзіць, а перадаецца толькі па мужчынскай лініі графоў Тышкевічаў. Лес подровый по бурьяну, ой да-да, ой да-да. Ой, он дрова не привез, полался яковоз, ой да-да, ой да-да. Ой, он дрова не привез, полался яковоз, ой да-да, ой да-да. Ой, поломался! Подчас садится, а на возе молодицы, ой да-да, ой да-да. Як почав целовать, по червонцу выдавать, ой да-да, ой да-да. Як почав целовать, по червонцу выдавать, ой да-да, ой да-да. За последние 2 червонца купил хустку своей жонце, ой да-да, ой да-да. А та жонка подказала, что соседу подказала, ой да-да, ой да-да. Жонка подказала, что соседу подказала, ой да-да, ой да-да. Ой, показала. А девчонка завязала, шейку мою сподобала, ой да-да, ой да-да. Ой, ваши слова, болит у меня голова, ой да-да, ой да-да. Пасля вось Юрія тут уладарыў ягоны старэйшы сын Александр. Ну, так перадавалася з роду ў род. Значыцца, ну, а вось росквіту свайго вось Лагойск дасягнуў на самым пачатку 19 стагоддзя, паважаны. Калі тут у 1801 годзе пачаў уладарыць такі граф Пій Тышкевіч. Чалавек, панове, быў унікальнейшы. Ён пражыў 102 гады. І гэтае сваё жыццё, гэтыя гады, ён паклаў вось не на балі, не на паляванні розныя. Ну, канешне, без гэтага, самі разумееце, справа ж такая. Ну, карацей, ён сваё жыццё паклаў на вывучэнне роднага краю. Вось так вось. Ён займаўся, ён збіраў розныя старажытнасці. І вось у 100-гадовым узросце ён быў абраны ганаровым членам Віленскай археалагічнай камісіі. І вось у гэтай справе па збіранню розных старажытнасцей, вось старых кніг, рукапісаў, карцін, яму дапамагалі і ягоная жонка, і ягоныя дзеці. І можна сказаць, што вось гэтая сям'я ў Лагойску, яна стала для вытокаў беларускага краязнаўства. Граф Пій Тышкевіч, паважанае панства, на пачатку 19 стагоддзя вось тут, у Лагойску, побач з замчышчам, будуе сабе шыкоўны палац у стылі ампір. І вось у гэтым палацы 2 вялізныя пакоі былі аддадзены пад музей. На сценах тут віселі працы знакамітых мастакоў, партрэты роду Тышкевічаў.
Ну, а вось калі сюды прыйшлі бальшавікі, то тут размясцілася НКВД, а ў падвалах гэтага палаца знаходзілася турма. Ну, а падчас Другой сусветнай вайны тут размясцілася гестапа, і ў падвалах таксама знаходзілася турма. А пазней вось партызаны заклалі сюды дынаміт і ўзарвалі палац Тышкевічаў. Ну, а пазней людзі вось цэглу пачалі расцягваць сабе на розныя патрэбы, на пабудовы пасляваенныя. Ну і на сённяшні дзень ад гэтага знакамітага палаца захаваліся толькі вось гэтыя руіны. Жыў, хто ўсіх змагаў, на імя змагара даць. Пабачыць неяк пажадаў яго вялікі князь. І вось пад бразгат ланцугоў на роў спусцілі мост. І ваяводу да лясоў ад замку конь панёс. Злякаўся гетман, як карась, ды толькі прашаптаў: табе з'явіцца ў замак князь сягоння загадаў. У адказ на словы гэтыя раздаўся гучны смех. Багатыроў рабую я, тады князёў не грэх. Хлопцы, ўжо трэба нам у гору рэю зняць. Ды ў замак рушыць, ну а там багата рабаваць. Ты, ваявода, едь назад, тады праз пэўны час збярэм вясёлы мы атрад, скажы, рыхтуйся, князь. Лі-лі-лі-лу-ла-га, лі-лі-лі-лу-ла-га. Зараз ад палаца захаваліся толькі адны вось руіны, панове. А ў 1883 годзе сюды прыязджаў вось наш знакаміты беларускі мастак Напалеон Орда. І дзякуючы яму мы можам бачыць сёння, як палац Тышкевічаў у Лагойску выглядаў колісь. А выглядаў ён вось так. Вакол палаца, паважаны, знаходзілася вельмі шмат розных гаспадарчых пабудоў, таму што Тышкевіч, акрамя таго, што яны толькі займаліся археалогіяй, збіралі розныя старажытнасці, яны яшчэ і гаспадарку добра вялі. Тут была вось і паварня, лядоўня, вазоўня, ну, шмат розных было пабудоў, але на вялікі жаль, да сённяшняга дня захавалася вельмі мала. Захавалася вось гэтая будыніна. Колішняя старажытная будыніна, паважаныя. Тут і па сённяшні дзень жывуць людзі, і шмат сямей тут жыве. Але будаваўся вось гэты дом, як стайня. І колісь тут утрымлівалі коней графоў Тышкевічаў. Вакол палаца, паважанае панства, быў разбіты цудоўны парк у англійскім стылі. Парк гэты займаў аж 10 гектар зямлі. І ў гэтым вось парку паноў Тышкевічаў расло вельмі шмат розных дэкаратыўных раслін. Парк, канешне, захаваўся па сённяшні дзень, але ўжо, панове, не той, што быў пры панах Тышкевіча. Моя еда сестра замуж пошла.
хату. Але вось гонарам Пія Тышкевіча гэта былі ягоныя сыны Яўстах і Канстанцін Тышкевічы. Яны працягнулі вось справу бацькі па вывучэнню роднага краю. Яны займаліся вывучэннем гарадзішчаў, курганоў. Яны збіралі матэрыял па этнаграфіі, па фальклору. І вось за вывучэнне свайго роднага краю, за вывучэнне Беларусі яны атрымалі прызнанне у вядомых навукоўцаў свету. Гістарычная даведка. Еўстафій Піевіч Тышкевіч нарадзіўся 6 красавіка 1814 года у Лагойску. Памёр 27 кастрычніка 1873 года. Беларускі гісторык, археолог, краязнавец, адзін з заснавальнікаў беларускай навуковай археалогіі, ганаровы член Петербургскай і Стокгольмскай акадэміі навук, Лонданскага археалагічнага інстытута. У 1843 годзе з мэтай археалагічных і гістарычных даследаванняў наведаў Данію, Фінляндыю і Швецыю. Заснавальнік і старшыня Віленскай археалагічнай камісіі. Пасля паўстання 1863 года вызвалены ад усіх пасад. Канстанцін Піевіч Тышкевіч нарадзіўся 5 лютага 1806 года у Лагойску. Памёр 1 чэрвеня 1868 года. Беларускі гісторык, археолог, краязнавец, адзін з заснавальнікаў беларускай навуковай археалогіі. У 1828 годзе скончыў Віленскі універсітэт. До 1836 году працаваў у міністэрстве фінансаў Каралеўства Польска. З 1836 году жыў у Лагойску, дзе заснаваў ашчадны банк для мяшчан і сялян, цукровы завод, палатняную мануфактуру, член навуковых таварыстваў у Вільні, Кракаве, Маскве, Празе, Парыжы і Лондане. Адзін з заснавальнікаў Віленскага музея старажытнасцей, член Віленскай археалагічнай камісіі. У 1842 годзе браты Тышкевічы вось тут, у Лагойску, у сваім палацы ствараюць першы на Беларусі гісторыка-археалагічны музей. І вось у гэтым музеі нумізматычная калекцыя складалася недзе з 1140 медалёў і манет. Была вялізная бібліятэка, дзе было больш за 300 томоў. Там былі і старажытныя рукапісы, і старажытныя мапы. Ну і яшчэ ў іх было, гонар іхняй калекцыі. Гэта было больш за 200. Уявіце сабе, больш за 200 карцін італьянскіх майстроў. А таксама былі працы беларускіх, рускіх, польскіх жывапісцаў. Ну і, канешне, калекцыю Тышкевічаў вот тут у музеі папоўніла вельмі, кажуць, гэтая пляменніца караля Рэчы Паспалітай Аўгуста Панятоўска Канстанцыя. І кажуць, што Канстанцыя была вось замужам за гетманам Великакняства Літоўска Людвігам Тышкевічам. І вось захаплялася таксама вось, які браты Тышкевічы старажытнасцю і дапамагала братам у стварэнні вось гэтага краязнаўчага музею. У Лагойску вось гэты музей братоў Тышкевічаў, ён панове не меў аналагу ў свеце. Гэта быў шыкоўны музей. Але вось браты Тышкевічы былі незадаволеныя тым, што тут вельмі мала людзей бачылі вось гэтыя помнікі старажытнасці, гэтыя творы мастацтва. І Тышкевіч у сярэдзіне 19 стагоддзя вырашаюць гэты свой музей з Лагойска перавесці ў Вільню. І там у Вільні быў створаны музей старажытнасцей. Але вось і ў Вільні ён не захаваўся, панове. Гэты музей вось як бы раздзялілі паміж сабой пазней Польшча і Расія. І экспанаты Тышкевіча вяртаць нам ніхто не збіраецца. У Лагойску вось стварылі таксама музей, але вось з той калекцыі Тышкевічаў тут захавалася толькі адна вось гэтая кніга па археалогіі.
Константин Тышкевич, гэта панове быў не толькі таленавіты вось фальклорыст і этнограф. Юнаша вельмі добра себе праявіў яшчэ як эканаміст. У 1837 годзе Константин Тышкевич вось тут, у Лагойску, заснаваў фабрыку ільняных і баваўняных вырабаў. А знаходзілася фабрыка якраз вось у гэтым будынку. Ну, ільняная пража, конечно, гэта была мясцовая, ну, а баваўняную выпісвалі аж з Манчестера, вось сюды, у Лагойск. У 1850 годзе вось тут уже стаяла 50 станкоў, і за год тканіны выпускалі на 25 тысяч срэбных рублёў. У сённяшнім вось Лагойску, паважанае панства, няма ні однай вуліцы, і нават завулка названа ў гонар вось гэта знакамітага роду Тышкевічаў. А вось Тышкевічы, яны столькі шмат вось зрабілі для Лагойска, для Лагойшчыны і для ўсёй Беларусі. І вось побач з касцёлам захавалася вось толькі гэта надмагільная пліта Константина Тышкевіча. І вось гэты невялічкі, маленькі помнік побач з касцёлам і лічыцца адзіным помнікам гэтаму знакамітаму роду на Лагойшчыне. Калісьці, паважанае панство, вось тут, на гэтым месцы, стаяў самы старажытны будынак горада Лагойска. І вось гэта быў касцёл святого Казіміра. Касцёл вось тут быў заснаваны яшчэ на пачатку 17 стагоддзя Александрам Юр'евічам Тышкевічам. Той касцёл неаднойчы гарэў, і адноўлены так он быў у 1793 годзе генералам войска Рэчы Паспалітай Антоніем Тышкевічам. Ну, а ў 1806 годзе, кажуць, Пій Тышкевіч на гэтым старажытным касцёле замацаваў гадзіннік з мясцовай ратушы. Ну, і вось гэты касцёл выстаяў і Першую сусветную вайну, і рэвалюцыю, і Другую сусветную вайну. І вось пасля вайны вось гэты вось ваяўнічыя атэісты, яны выгналі вернікаў з храма, і храм ператварылі ў звычайны склад. Пасля хацелі з яго зрабіць дом піянераў з гэтага касцёла, але вось касцёл стаіць на самым высокім месцы, каля дарогі. І гэтай дарогай, кажуць, ездзіла вельмі шмат вось партыйцаў. І Божы храм ім вока вельмі, кажуць, рэзаў. І яны не маглі сюды прыязджаць для гэта старажытнага касцёла. І яны вырашылі касцёл гэты узарваць. А вось гэты новы касцёл святого Казіміра паставілі на тым жа самым месцы. І пабудаваны гэты храм быў у 1999 годзе. Amen.
Калісьці вось Еўстафій Тышкевіч казаў, што вось абавязак кожнага адукаванага і улюблёнага ў свой край чалавека гэта растлумачыць усё тое, што падпадае пад сумненне і складае матэрыял для айчыннай гісторыі. Поспехам, паважаныя, і ўсяго самага найлепшага. Да пабачэння!